трэба гук спраўдзіць. Пакуль што не ідзе. Так. І што яно паказвае, як ты, Андрэй, перапранаешся? І гук ідзе? А, ўсё ўжо ідзе. Эх, пайшло! Сябры, спадзяюся, вы не чулі, што я казаў папярэднія 30 секундаў. Калі чулі, то забудзьцеся. Там нічога цікавага не было. Сябры, збіраемся пакрысе, будзем ладзіць наш чарговы музычны стрым. Усіх вітаю. Людзі збіраюцца. Мы чакаем нашага патаемнага госця. Зараз Андрэй адзявае спінжак і кашулю, таксама рыхтуецца. І неўзабаве будзем ужо пачынаць з усёй моцы. Вось. Зноўку, заахвочваю вас учаць і быць актыўнымі, як звычайна вы гэта робіце. Можна будзе распавядаць, задаваць пытанні музыкам. Ну, пакуль што тут толькі я, але, дарэчы, у нас будзе госць, які не музыка. Вось, я пачынаю трохі адкрываць нейкія таямніцы. Госць, які больш даследчык, чым музыка. То бок, наш патаемны госць, які з'явіцца неўзабаве, ён спявае, мае цудоўны голас, але ягоны асноўны занятак гэта не музыка, а нешта іншае. Больш пакуль што не буду раскрываць таямніцу. Таму у нас будзе сёння не толькі песні, не толькі музыка, але яшчэ і нейкая, магчыма, гістарычная лекцыя ці якая, хто ведае. Андрэй, ты ўжо адзеўшы кашулю і прыйшоў сюды? Так, толькі зараз я яшчэ хочу з гукам троху разабрацца. Сябры, вось я зараз прамаўляю мікрафон, і напішыце, ці ёсць гук, ці чуваць тое, што я вам кажу. Просто напішыце там чуваць, альбо там трэба паддаць гуку нам. Пасля мы яшчэ інструменты паспрабуем, спраўдзім на вас. Я зноўку буду паўтарацца, але зазначу, нас ужо сабралося, пачынаюць людзі збірацца, нас ужо 6 гледачоў. Я буду чакаць яшчэ, калі там з'явіцца больш людзей, але ўжо пачну для вас, шаноўныя самыя першыя слухачы, акрэслю, з чаго будзе складацца наш сённяшні музычны стрым. Гэта будуць песні, якія вы замаўлялі ў інстаграме. Гэта былі песні гурта Рэха, такія, которые не заўсёды выконваюцца, нейкія старадаўнія, троху нават страчаныя песні. Што будзе граць Андрэй са свайго рэпертуару, я не ведаю, гэта для мяне пакуль што яшчэ таямніца. Можа быць, Андрэй яшчэ сам не вырашыў, што ён будзе граць. Вось. Таму папярэдні стрым таксама складаўся з рэтра-песняў. Сёння будуць таксама такія невідавочныя трэкі, якія мы даўно не гралі, якія я даўно не граў, якія мы рабілі яшчэ з маімі калегамі, паплечнікамі, сябрамі з гурта Рэха гадоў 19-16 таму. Вось. І для мяне гэта такі выклік, таму што трэба перанесціся на машыне часу ў мінулае, прыгадаць гэтыя акорды, тэксты прыгадаць. Дзякаваць Богу, вось у Андрэя ёсць вуха адмысловае музычнае, ён гэтым трэцяе вуха ёсць, і ён гэтым трэцім вухам дапамог нейкія песні расшыфраваць, іх пачуць, аднавіць. Вось. Не, давай, Андрей, давай, раз ужо перабіў, дык што ўжо. Хацеў сказаць, дакладніць наконт маіх песен, можа, калі у вас таксама ёсць нейкая прапанова, можаце кінуць у чаце. Я з радасцю выканую штосьці на замову. Так, ну і прывітанне, канешне. І я думаю, аб чым мы будзем размаўляць, вось, ну, якую тэму мы будзем закранаць, і я вырашыў распавесці, і Андрэю таксама прапанаваў распавесці нейкія гастрольныя гісторыі, абраць нейкую гастролю там адну, магчыма, так, якая адметная, ну, для мяне, і вось трохі распавесці аб ёй. І я таксама Андрэю прапанаваў: Андрэй, ты вырашыў, пра што будзеш распавядаць? Так.
Уже распавядаць? Не, ну пра што, аб чым хаця б трошачкі намекні на... Аб гастрольных паездках. О. А я падрыхтую вас, глядзіце, хто сочыць за музычным жыццём знакамітага легендарнага Лявона Вольскага, так, падыміце руку, хто ведае гэтага музыканта легендарнага. І была не так даўна абвестка, што Вольскі зайграе у Варшаве на нейкім фэсце сярод музыкантаў, знакамітых музыкантаў з Расіі. Там быў Макарэвіч, Гребеншчыкоў, Манетачка, хто яшчэ, Noise MC. Вось. Ну, такія музыкі, якія не апаскудзіліся там у нейкімі палітычнымі заявамі, вось, а наадварот захавалі сваё там сумленне, то бок, якія ахвяравалі нават сваім прыбываннем і сваімі канцэртамі ў Расіі, але не здрадзілі там сваім перакананням. І вось Лявон Вольскі мусіў з імі ў адным канцэрце ўдзельнічаць, і было пэўнае абмеркаванне, ці варта яму ўдзельнічаць, ці не варта. Ну, людзі выказваліся актыўна ў Фэйсбуку, і цяпер Лявон Вольскі напісаў, што ён не будзе граць у гэтым канцэрце, таму што, аказваецца, гэты канцэрт ён супадае з днём Расіі, і вось каб не было гэтых незразумеласцяў, там нейкіх двухсэнсоўнасцяў, ну, Лявон Вольскі вырашыў адмовіцца, вось, пры тым, што ён выказаў шацунак, павагу да арганізатараў, да гэтых ягоных паплечнікаў, калегаў, музыкаў, знакамітых рускіх. Вось. І, ну, таксама вось гэта абмяркоўваецца. Таму я вырашыў распавесці адну гісторыю, калі у маім жыцці былі гастрольная паездка ў Расію на поўнач, і я пра яе вам сёння распавяду, нейкія там успаміны, цікавосткі. Вось. Таму гэта такі тизер, уступ да маёй гісторыі. Вось. Купляйце семачкі, там, не ведаю, адкрывайце гарэхі, попкорн і рыхтуйцеся. Я вось сёння вам распавяду. А тут якраз нам у чаце ўжо прывіталіся. Алексей Блажевич піша: Андрусь, ты найлепшы. Ці можа па цябе пісалі? А можа, хто ведае. Карацей, так, можа пра дваіх. Можа пра... Гэта справа ў тым, што, можа, мелі на ўвазе, каму трэба было выступіць на гэтым канцэрце, разумееш? Ну, не, мы на такой не замахваемся. Што, Андрэй, ты, можа быць, трошачкі ўвядзіў сваю гісторыю? Так. Мая гісторыя будзе звязана больш з маімі паездкамі, у сэнсе фізічным перамяшчэннем. Таму што у свой час у мяне было шмат такіх сітуацый, калі... Звычайна Андрэй гастралюе, не выходзячы са свайго фізічнага цела, ён тут сядае, так і такі і паляцеў там у прасторы на гастролі. Ну так, у думках. Не, я онлайн жа ж цяпер можна, таму... І там душою гастралюю, і там душою гастралюю. Так, ну, да, гэта Андрусь душою гастралюе, а я некаторы час гастралюючы шмат часу праводзіў за стырном, за рулём, кіруючы машынай. Ну, і ў сувязі з гэтым нараджаліся нейкія, не нараджаліся, ну, з'яўляліся такія сітуацыі форс-мажорныя. І ў сувязі з гэтым нараджаліся нейкія дзеці. Что? Он говорит, думаю, что? Я такие, и все, я шмат часу проводил. А вот так нараджаются плетки, нараджаются, почу и уже одразу. Ну да, чекайте в нашей ниве, да. Где в наш чат? Давай, я буду сачить за чатом, ты рассказывай, починай вот свою историю. Я уже увел. Ты увел уже, так? Да. Добре. Это будет про подороже, это будет так адносна банальна, але так само, ну, мне здаецца, цікава. Добра. Я прапаную тады, магчыма, мы пачнем з песні вось зараз. Let's go. Так? Давай. Ты ці я?
Як ты хочаш? Мы можам так гэта рабіць ці так зрабіць нейкую лічылку ці проста А давай. Я пачну з одну песню сыграю. добра, зараз, так? таму што мне трэба будзе яшчэ падлучыць інструменты. Вось я такі згадаў, што мне не ўторкнуты мае правадочкі ў домры. Ну так ты давай зараз. Добра, тады я зараз буду сябры. Зараз у вас будзе магчымасць паглядзець, як я падлучаю музычныя інструменты. Сёння ў нас у гасцях краса і сіла. Зараз я вам пакажу. Краса і сіла. Покажи выше. Вось краса, вон там сила. Драточки. Нешта, нейкі гук нават ідзець. Нейкі гук, все ёсць. Все ёсць. Сапраўдны інструмент. Чакай. Давай. А тут тоже можна. Торкнув. Повинна ісці. Уршуля піша нам вітанки. Привітання, Уршуля. Ми підключаємо інструменти. Ёсць. Я яшчэ проста сачу за тэлефонам, таму што чакаю вестак ад нашага патаемнага госця, который троху блукае. Ён у дарозе. Вось. А ён мне тэлефанаваў? Хіба што Андрей, тады, можа быць, я выйду яго сустрэну, пачакаю. Ось, а ты, можа, пачнеш тады з песні? Це було раней. А, раней, окей. Так, інтэрнет тут ёсць, все. Добра. Расстроіўся інструмент. Добра. Сябры, у нас такое, інструмент разладзіўся. Зараз мы ўжо неўзабаве пачнем. Хуткая наладка. Шановныя даражэнькія, урэшце мы пачынаем з песні. Я прапаную зараз вам паслухаць песню, якая называецца «Няма дурняў». Песня гурта «Рэха». Мы з хлапцамі яе гралі, ну не ведаю, даволі даўно. Я думаю, што гадоў 17 таму вось неяк яна ў нас з'явілася. Гэта у мяне было такое вялікае жаданне зрабіць песні, аб'яднаныя нейкай такой рамантыкай кінематаграфічнай, каб гэтыя песні маглі пасля трансфармавацца ў міні-фільм. І вось я прыдумаў такога персанажа, рамантычны, некуды едзець, дзесьці там ідзесь, там нейкія палі, дрэвы, і вось ягоная песня. Ага. Няма дурняў, толькі я. Другі раз на граблі, калі далі гарбуза, бо ты біць не варта, бо ты збіў я да цябе.
ды не маю плёну, мы ранейшыя, але што ж тады не тое? У мяне валокі, сінія блокі, на маім падворы месячак грай зоры. Моя гаспадарка, Васильков дзялянка, чырвоная шыпшына каля майго ганка. У мяне валокі, сінія блокі, на маім падворы месячак грай зоры. Няма дурняў аддаваць дзеўку за такога. У мяне валокі, сінія блокі, на маім падворы месячак дай зоры. Моя гаспадарка, Васильков дзялянка, чырвоная шыпшына каля майго ганка. Сябры, вітаем вас на нашым музычным стрыме. Песня «Няма дурняў» са старадаўніх часоў рэха. Гэта была такая мара аб'яднаць песні, стварыць некі такі романтычны, лірычны фільм. Вось. Фільм мы не стварылі, але песні нейкія вось такого кшталту мы з сябрамі, з музыкамі напісалі. Пасля іх доўга не выконвалі, менавіта вось гэтыя песні, бо яны былі троху такімі фолькавымі, мы шукалі іншыя нейкія стылі. Але вось з цягам часу прыемна вяртацца да... Можаш пісаць стыль рэха? Як ты акрэсліў бы той стыль, который быў, ну, хаця б год якісьці 15-16? Ну, гэта, мы казалі, што гэта нейкі шансон-рок, вось. Шансон-рок, так. Ну, так. Рок. Вось. Цяпер, сябры, я мушу пайсці пашукаць нашага патаемнага госця і запрашаю вас паслухаць Андрэя. Андрэй, ты гатовы? Так. Добра, ну я тады пайшоў шукаць госця. Ведаеце, гэта адбываецца. Я выходжу на вуліцу, хапаю першага чалавека, зацягваю яго сілком на нашу студыю і кажу: прамаўляй. Гость настолькі патаемны, што ён сам яшчэ не ведаў, што ён будзе тут. Ну, добра. Дамоўся там. На якой мове будзеш? На мове любові. На мове любові. Все правильно. Сябры, я хацеў бы сыграць такую песню. Недавно я узгадаў, што мне вось ёсць такая лірычна-романтычная песня. Яна называецца «Гліна». Я ўжо выдаў яе, калі мой праект быў перайменаваны з «Ляўданс» у знак «Стоп», але напісалася яна яшчэ некаторы час таму перад вось гэтым. Напісалася дзесьці ў годзе 19-м падчас вандровак, падчас паездак, падчас камунікацыі з людзьмі. Вось, напэўна, гэта сама больш уплывала пра стасункі людскія.
разважным не прамовіць. Тут па-іншаму некалькі новых вобразаў суха. Калі ты глядзіш, становіцца суха, суха. Чаму табе так сумна? Пакуль усё яшчэ гатова. Вада можа быць як карыснай, так і шкоднай. Трэба скончыць тое, што было пачата. Час зробіць сваю выснову. Рызыкуеш і робіш наперад пару крокаў. Моя душа ў тваіх руках, як гліна. Калі пад сон ведаеш, трэба дадаць трохі вады, трэба дадаць трохі вады, трэба дадаць трохі вады. Сёння вырашыў праліцца дождж, ён часу не мае, і кожная кропля па-свойму змяняе мяне у гэтую ноч. Адкрытае неба не стрымаеш без веры, надзея у вачах, ты пускаеш мяне, адкрываючы дзверы. Ты пускаеш мяне, адкрываючы дзверы. Пад свой дом. Моя душа ў тваіх руках, як гліна. І пад сон ты ведаеш, трэба дадаць трохі вады, трэба дадаць трохі вады, трэба дадаць трохі вады. Раздуваць. Мы з табой пачнём старанна раздуваць, не шкадуючы паветра. Вуглі, што засталіся ў печцы, чакаў і выглядаў са свайго парога. Гэта значна для мяне, гэта значыць знайсці многа. Каб штосьці ажыло, патрэбна цяпло, не штучнае, а сапраўднае. Аддае сябе для таго, хто побач. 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 Ты не загадвае, як гаворыць. Моя душа ў тваіх руках, як гліна. І пад сон не ведаеш, трэба дадаць трохі вады, трэба дадаць трохі вады, трэба дадаць трохі вады. Такая вось песня, дзесьці Андрусь яшчэ шукае патаемнага госця. Я думаю, што я сыграю яшчэ зараз адну, і вось я думаю, што магчыма па гуку штосьці можа быць не так. Раз. Але спадзяюся, бо у мяне нават чата зараз няма, таму спадзяюся, што ўсё добра. Ну, але калі што, пішыце, мы выправім гэта ў самы бліжэйшы час. Я бы хацеў сыграць песню яшчэ адну, паколькі мы ўжо сёння будзем гаварыць пра дарогі, пра падарожжы, пра вандроўныя прыгоды, музычныя вандроўныя прыгоды, то
адна з песен, напэўна, я бы сказаў, што гэта песня пра вандроўкі, пра тое, як я бачу іх. Гэта песня «Агмень». Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень так ранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень так ранецца вачэй. Я маю каменні, хачу імі сагрэцца, ды не цела патрабуе цяпла, а сэрцы хачу на каменнях прыгатаваць гарбату. Але колькі іскраў патрэбна сабраць, за якую плату, маю толькі час. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень так ранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень так ранецца вачэй. У чым правесці падораныя Богам хвіліны, каб не прамінаў пад крокамі час галіны. Выпрабаванне дасць адказ праз гады, ці ператвараюцца сухія камені ў насычаныя плады, ці застаюцца яны. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень так ранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень так ранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень так ранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень так ранецца вачэй. Йоу, такая песня «Агмень». Андрусь прыйшоў, кагосьці прывёў. Зараз будзем знаёміцца. Сябры, паактыўнічайце, калі ласка, у чаце, бо ўжо амаль... Андрусь, а дзе твой тэлефон? Уж нават не амаль, ужо. У чаце ёсць актыўнасць, все ў парадку, зараз я тут агучу. Андрэй же не хацеў чытаць чат, он хацеў песні спяваць. Значыць, напісалі нам вітанкі, супер, як заданаціць. О, якое прыемнае пытанне. І пасля наступнае было, ага, убачылі нумар тэлефона. Напісалі ўжо, што убачылі. Сябры, у вас цудоўны зрок. Віншуем вас. Цікавая песня, вельмі цікава. Ну што, у нас мы пачалі з песні «Рэха няма дурняў», пасля Андрэй праспяваў частку сваіх песняў. Была песня «Агмень», якая мне надзвычай падабаецца. Дзякуй табе, Андрэй, за гэта. І урэшце я выйшаў на двор і, можна сказаць, схапіў нашага патаемнага госця. І зараз запрашаю сюды спадара Ягора. Спадар Ягор, калі ласка. Так, вот, вось мікрафон, зараз мы ўключым, так? Гэты? Трэба ўключыць мікрафон. Все, мікрафон працуе, цудоўна. Егор, як ты даехаў?
Доехал цягнікамі, трошечки со спазненнем, цягнік спазняўся, ну, але гэта такая звычайная справа, все ж таки гэта недалёкая дарога. Вось, прыемна быць разам з вами. Сябры, нам на цягнік можете таксама данаціць, вось, каб мы ўжо утрох маглі выехаць з гэтага, так бы мовіць, нашага прытулку, даехаць дадому. Так што кідайце грошы нам блікам альбо на каву, баймі кофе, там ёсць у апісанні на Ютубе прымацаванае. Чаму я вырашыў запрасіць спадара Егора долучыцца да нашага канцэрту? Ну, Егор, вядома, ён спявае цудоўным голасам. Можа быць, мы яго угаворым, не ведаю, пад канец нашай імпрэзы у сярэдзіне, каб ён нешта акапэльна паспрабаваў выканаць. Але таксама Егор, я думаю, што шмат хто з вас ужо пазнаў візуальна, вось, таму што Егор у нас цудоўны знаўца, цудоўны даследчык, па-першае, калекцыянер, вось, які сваёй калекцыяй, так мовіць, дыскрэдытуе Рэспубліку Беларусь, не? Ну, было такое. Сапраўды, гэта калекцыя пладовага віна, і пладовае віно адзін з такіх пазнавальных брэндаў, сімвалаў Беларусі са знакам плюс ці мінус. Гэта ўжо вам вырашаць, но але я у гэтым знаходжу штосьці сваё. Ну і дзялюся гэтым з людзьмі на старонцы віно пладовае, дзе вы можете таксама убачыць гэтыя артефакты. Ігор, а як ты вырашыў, што ты хочаш менавіта займацца гэтай тэмай, а не, скажем, не ведаю, можа быць, маркі там ці гітары калекцыянаваць? Но для любога калекцыянера задача великая знайсці тэму сваёй калекцыі, таму што калекцыянаваць можна ўсё, што заўгодна. І гэта праблема калекцыянераў, што вельмі цяжка вызначыцца з тэмай. Шмат калекцыянераў віна такога марачнага, дарагога, там трэба адмысловае абсталяванне, каб яны доўга захоўваліся. Я, можа, пайшоў такім простым шляхам, паколькі гэта і танна, і не трэба, скажем, далёка хадзіць. Вось. Таму з'яўляліся тым больш увесь час новыя экспанаты, і я ведаў, што асабліва ніхто гэтым не займаецца. Ведаеш што, я хачу зрабіць тады такую апытанку. Па-першае, сярод цябе, Андрэй, але найперш сярод вас, дарагія гледачы, адгукніцеся, хто з вас хаця раз у жыцці каштаваў пладовае віно, чарніла. І калі вы памятаеце назву, то калі вы каштавалі і памятаеце назву, калі вам памяць не адняло, то напішыце, калі ласка, у каментарах, нам цікава. Апытанка, хто каштаваў пладовае віно, калі вы каштавалі і памятаеце назву, то напішыце яшчэ і назву. Будзем вам удзячныя. Адзначу, што ў маім выпадку я каштаваў толькі тады, калі з'яўляліся дублі ў калекцыі. То бок, у тебя ёсць, скажем, одна марка, і ты раптам трапляе на такую самую, і ты вырашаеш, што трэба адну знішчыць. Так. Не каб памяняцца з кім-небудзь, няма такога. Ну, менавіта для мяне з'яўлялася тады магчымасць пакаштаваць. Андрэй, ты каштаваў чарнілы? Я чарніла не каштаваў. Адзіная, ёсць такая цікавая гісторыя майго брата. Калі мой брат вучыўся ў Чэхіі, ягоны сябар, аднакурснік, неяк у размове зайшла тэма пра віна, што ў вас у Беларусі, но ён так жартам распавёў, што вось у нас ёсць такое чарніла, он кажа, слухай, прывязі, калі ласка, там, прывязі мне чарніла, гэта хачу паспрабаваць, ён там, ну, то, што там дэгуставаў, можа, ён там любіў выпіць, але, ну, як бы, можа, троху разбіраўся ў гэтых вінах. Карацей, мой брат, калі быў у Беларусі, у наш вясковым магазине, пайшоў менавіта ў наш вясковы магазин, ведаеце, ну, дзесьці ў супермаркеце, у Еўропце гэта не так цікава купіць, як вось у такім вось. А дзе чарнілы шукаць? У вясковых крамах ці вось у гіпермаркетах? Па-рознаму, сапраўды, самыя цікавыя знаходкі, як правіла, бываюць у сельпо. Таму што раней вытворчасць, яна раскіданая была па ўсёй краіне.
кожны саўгас умоўна мог дазволіць вытворчасць. І была вялікая разнастайнасць. І такія самыя цікавыя знаходкі дакладна не ў Менску можна было знайсці. Твой брат знайшоў чарніла ў вось этой вясковай краме? Ну, конечно, у сэнсе, у нас там, можа быць, акрамя гэтага нічога не было. Я просто не скончу эту тэму, што гэта было, менавіта надавала аўтэнтычнасць всяму гэтаму працэсу, завесці вось гэтаму сябру, прывесці менавіта вось такое, адкуль яно пайшло, бо кажу, нават калі гэта быў бы Еўропт, усё роўна Еўропт ён скупае ўсё, ну, ці там такога тыпу магазин. Але ён давёз это чарніла? Конечно, давёз, ён пакаштаваў і сказаў, Якая была слухай, яго? ну, неблага, класна, кажа. Ну, яму спадабалася нават. Мне такое пытанне, Ігор, а скажы, чарніла, яно шкоднае для здароўя ці не шкоднае? Яно Ці карыснае? Залежыць ад культуры спажывання, на мой погляд. Таксама шмат такіх гісторый чарніла і замежны досвед. Так, адзін мой знаёмы вінароб са Славеніі, ён каштаваў у Беларусі чарніла, і адразу яму прыйшла такая думка, што ён забярэ, возьме некалькі бутэлек у Славенію, збярэ там сваіх сяброў вінаробаў, завяжыць ім вочы, яны будуць дэгуставаць і гадаць, што гэта такое яны. А ты ведаеш, чым это скончылася? Яны змаглі сказаць, што о, не, это чарніла, яно такое неякаснае, ці яны сказалі, як смачна. Но тут была нейкая інтрыга, але я думаю, што з чымсьці яго, скажем так, паблытаць цяжка, таму, напэўна, яны адразу адгадалі. Дык гэта ж беларуская чарніла. Ігор, слухай, ты даследуеш гэту тэму, так як разумею, шырака і глыбака. Скажы, у Вялікім княстве літоўскім шмат людзі пілі? Заўсёды было такое, калі пілі шмат. Гэта кідалася ў вочы, на гэта звярталі ўвагу. Такое заўсёды было, але я на гэта гляджу як такі элемент культуры. Яны не тое, што пілі, яны і выраблялі саматужным спосабам. Да чарніла ў такім выглядзе, якім яно ёсць зараз, стагоддзямі ішлі культура налівак, розных ратафій. Яна падобная па сваёй прыродзе да сённяшняга чарніла. Алкаголь гэта частка культуры. А з чаго людзі культуры. пачыналі, вось, ну, што было распаўсюджана вось у нас, ну, не ведаю, у 15-16 стагоддзі? З чаго это ўсё пачыналася? Што было такім самым распаўсюджаным? Віно, піва, ці, можа быць, ты кажаш, нейкія наліўкі? Абсалютны такі гістарычны брэнд Беларусі, Крамбамбуля. княства літоўскага, не раскрыты да канца. Гэта пітны мёд. Вось пітны мёд, ён як элемент гаспадаркі лесной функцыянаваў. Гэта былі вялікія, скажам, прыходы з пітнога мёду. Ён мог захоўвацца 20годдзямі у бочках. І ён быў элементам такой элітарнасці з аднаго боку. А гэта моцны напой? І ён сапраўды з мёда Гэта складаецца? як мацаванае віно. Ну, у лепшым сваім выкананні яно можа вось дасягнуць, тым больш, што там натуральны цукар, калі яно доўга вытрымліваецца, калі там большая прапорцыя мёду да вады, ён набліжаецца вось сапраўды да мацаванага віна. Вось, але параўнаць гэта, ну, немагчыма, паколькі мёд гэта самая дарагая сыравіна для вытворчасці алкаголя. Ну, але і не толькі як сыравіна, яна самая дарагая ў дадзеным выпадку, але гэта элемент гаспадаркі, калі была медовая даніна, калі былі... Што такое медовая даніна? Медовая даніна — гэта форма такой павіннасці. Я ведаю, такі медовая пастка, гэта калі выкарыстоўвае такое спецслужбы, калі цябе хочуць завербаваць, яны пасылаюць табе нейкую там прыгожую дзяўчыну ці мужчыну, і яны заваўлюць тебе медовую пастку і пасля выкарыстоўваюць цябе. А медовая даніна гэта што? Як лічыць, таму што медовая даніна — гэта павіннасць. Адна з формаў феадальнай павіннасці, яна дастаткова архаічная, паколькі гэтую даніну ў выглядзе мёду трэба было перадаць, прынесці, аднесці феадалу, але яна яшчэ ў 17-м, нават у 18-м стагоддзі была распаўсюджана, і гэта, скажам так, на год паўпуды
мёду трэба было перадаць і гэты То бок ты мусіў сам зрабіць, сам здабыць гэты мёд і перадаць яго у свайму выглядзе феадалу? мёду у выглядзе мёду А калі ты не бортнік, калі ты не займаешься мёдам? Ну, скажем, гэта вядома, што прывязка да пэўных уладанняў, дзе гэта бытавала, дзе было зафіксавана, але бортныя дрэвы былі на ўліку, і гэта была сапраўды цэлая сістэма гаспадаркі. Не дарма вось статус нематэрыяльнай культурнай спадчыны у ЮНЕСКО атрымала беларускае бортніцтва. Гэта была сумесная заяўка з польскімі бортнікамі, але у Польшчы таксама асэнсаванне існуе, што бортная культура яна прыйшла сюды і прынамсі была развітая ў вялікім княстве літоўскім лесная гаспадарка на зусім іншым узроўні, і гэта сапраўды тое, чым можна на больш высокім, чым у Польшчы. Так, і гэтым можна ганарыцца. Гэта і даследчыкі на меншым пазёме ніж прызнаюць. Дбалі вось спрадвечна. Распавядзіце, ці дзесьці зараз гэта вырабляюць і ў сэнсе і менавіта у такім адкрытым доступе ці гэта набываць хтосьці можа збіцень ёсць такія напоі. Ён прадаецца прямо. Я памятаю, што ў дэпо вось этой дэпо такая кавярня была на Зыбіцкай і на сённяшні дзень вось тут у Варшаве. То бок у Менску я піў збіцень, просто вот я там быў, можна было набыць піва, можна было набыць там сідар і таксама збіцень. Ён быў у асартыменце. Кавярня, ну, яна ўжо закрылася, перафарматавалася, а раней, у 20-м годзе яшчэ было кавярня такая дэпо, ну, такая сетка нават кавярня, там прадаваўся збіцень. Але калі казаць пра пітны мёд, у такой вытворчасці прамысловай яго, на жаль, няма, гэта толькі мёдавары, аматары могуць гэтым займацца. Гэта вось нехта, напрыклад, самагонку робіць, то і такі мёд мог бы рабіць, так? Нейкі такі дамашні спосаб. Зрэшты, калі вось з пітнога мёду выгнаць самагон, гэта вельмі дарагі быў бы алкаголь. Ён ёсць, існуе такая таксама традыцыя ў некаторых краінах, але гэта вельмі дарагі быў бы алкаголь. Але вось сам пітны мёд і, умоўна кажучы, той самагон з пітнога мёда, гэта два розныя напоі, так? Пітны мёд ён менш градусаў меў бы, так? Безумоўна, гэта вось амаль набліжаецца да мацаванага віна. Ну, 16 градусаў. Вось, пра гэта. Я зараз прапаную зрабіць нам музычны блок. То бок зараз мы зробім перафарматаванне. Мы на самае цікавае дашлі. Так. Я ўжо хацеў сябры, калі ласка. Может быть, Егор, ты пасля скажаш рэцэпт пітнога мёду? Ці гэта сакрэт, як верацкавы мёд, там вось вам, а не рэцэпт. Вельмі просты, там все залежыць ад прапорцыі вады да мёду. Адпаведна, гэта можа быць трайняк, вось, калі 3 часткі вады, 1 частка мёду. І потым ён абрадзіць. Так. Трайняк, не, я трошечки заблытаўся, гэта 1 частка мёду, 2 часткі вады, і тады гэта трайняк. Ага, ну так. Я вось ужо давно паплыў. Трайняк, чацвярняк, што гэта, як гэта? Егор, сядай. Запрашаю, мы зараз пайграем, а пасля зноў будзем размаўляць пра... У нас урэшце з'явіўся не толькі глядач праз манітор, але вось і жывы глядач. Сябры, музычны блок, як я і казаў, мы будзем згадваць песні, якія сапраўды даўно не граліся. Можа быць, ён і яна. Ну во, зваліўся мой... Песня «Ён і яна» гуртом Рэха. Мы яе рабілі, яшчэ спявала цудоўная Марына Вірэніч. Хлопцы там класна гэту песню апрацавалі, там прыдумалі шмат усяго. Гэта быў такі склад ужо не першы, а склад там, дзе граў Яўген Шурмей, Віктар Паўлючэня. І мы вырашылі зрабіць модную песню, каб там яна была, як я казаў, менш фолькавая, а больш R&B-шная. Ну, зараз
я-то вам не выканую яе ў такім узорным гучанні, але нешта мы паспрабуем. Ён і яна, як явар з каліны, як дрэвы два над стромкім абрывам трымаюцца карэнем, што сілы менее сілы, што хвіліны ён і яна пад сонцам над стромай ратунку няма ад такога праклёну, разам балюча стакрот невыносна. Асобна, але няведама як перарваць гэты шлях, прыпыніць гэты шлях, няведама як, няведама як, няведама як на шалях узважыць супраць і за, няведама як, няведама як на шалях узважыць супраць і за, няведама як, няведама як, няведама як, няведама як, няведама як, няведама як. Сяброўкі гавораць, дурніца не варта, упарта трымацца за гэта вар'яцтва, варта расстацца, варта расстацца. Клубы і сцёгны маеш нічога, знойдзеш другога лепей ад тога, варта расстацца, варта расстацца. Сяброўкі гавораць, дурніца не варта, упарта трымацца за гэта вар'яцтва, варта расстацца, варта расстацца. Клубы і сцёгны маеш нічога, знойдзеш другога лепей ад тога, варта расстацца, варта расстацца. Але няведама як перарваць гэты шлях, прыпыніць гэты шлях, няведама як, няведама як, няведама як на шалях узважыць супраць і за, няведама як, няведама як. Бас б'е пад дых гарэлка ў голаў, зваблівы рытм клуба начнога. Бас б'е пад дых гарэлка ў голаў. Бас б'е пад дых гарэлка ў голаў, зваблівы рытм клуба начнога. Бас б'е пад дых гарэлка ў голаў. Бас б'е пад дых гарэлка ў голаў, зваблівы рытм клуба начнога. Бас б'е пад дых гарэлка ў голаў. Бас б'е пад дых гарэлка ў голаў, зваблівы рытм клуба начнога, зваблівы рытм. Няведама як перарваць гэты шлях, прыпыніць гэты шлях, няведама як, няведама як, няведама як, няведама як перарваць гэты шлях, прыпыніць гэты шлях, няведама як. Ну что, нечто спробовали згадать, так? Мы гуртом Рэха ў свой час хацелі пайграць на Еўрабачанні, і мы нават падалі заявку і ў нейкім адборы ўдзельнічалі, і хачу зараз для вас зайграць песню, якая называецца «Хваля любові». Так, дзе яно тут у нас тэксцік? «Хваля любові». Сябры, а я нагадваю, што мы праводзім апытанку, калі нехта з вас памятае, каштаваў і памятае цікавыя назвы чарнілаў, то пішыце, будзем збіраць калекцыю вось тут у каментарах. Да рознага стаўся з розумам. Да рознага стаўся з розумам, ранетка драбнее д'Антонаўкі. Хто там на дне конаўкі, глытае, як ты у похапкі. Да рознага стаўся з розумам, ранетка драбнее д'Антонаўкі. У свеце багата дзівоснага, свет незвычайны такі. Стракатыя колеры, мовы і норавы. Розныя мы, ад краю да краю зямлі. Хваля любові, любові хваля, крыўды і гора паглынае. Хваля любові, любові хваля, на-на-ра-най, на-на-на. Хваля любові, любові хваля, крыўды і гора
поглинає хваля любові, любові хваля, на-ра-на-на-на. Маўклівыя мы, гаваркія другія, ёсць людзі марскія, ёсць людзі лясныя, камусь не патрэбны гальстук на шыю, а хтосьці і голы шчаслівы. Розныя мы, ворагі ці то сябры, але ў кожнай душы ёсць прага любові. Хваля любові, любові хваля, крыўды і гора, поглинає хваля любові, любові хваля, на-ра-на-на-на-на-на. Хваля любові, любові хваля, крыўды і гора, поглинає хваля любові, любові хваля, на-ра-на-на-на-на-на. Хваля любові, любові хваля, крыўды і гора, поглинає хваля любові, любові хваля, най-на-ра-най-на-на-на. Хваля любові, любові хваля, крыўды і гора, поглинає хваля любові, любові хваля, най-на-ра-най-на-на-на. Дякую, дорогі сябры, дякую, Ігор. Ну што, яшчэ паспяваем ці зробім паўзу на лекцыю, на размову, ці далей пройдземся, паспяваем яшчэ трошачкі? Ведаеш што, давай... Няма Беларусь? Давай няма Беларусь. Калі мы праводзілі апытанку, я праводзіў у інстаграме, якія песні вы хочаце пачуць, з нейкіх, можа быць, якія мы даўно не выконвалі. Вось. Ну, Андрэй, ты іх ніколі не выконваў. Для яго это такі сюрпрыз, мы учора рабілі рэпетыцыю. Не, некоторые... Не сюрприз, а некоторые то конкретно сюрприз. Це ж сюрприз такі, што это такое? Дык вось, пераможцам такім з вялікім адрывам была песня «Няма Беларусі». Даўно мы яе не гралі. Вось. І адмыслова для сённяшняга стрыму то спрабавалі аднавіць, нешта там узгадвалі. Узгадвалі. Паспрабуем выканаць. Я памятаю, што мы гуртом Рэха на нейкім фэсце пад Менскам у Камарова гэтую песню гралі, і там рэфрэн «Няма Беларусі» і пасля «Жыве Беларусь». То бок там такія шалі, такія ваганні. І да мяне падышоў глядач, кажа, я чую, пачынаецца канцэрт, і там «Няма Беларусі». Я адразу ўвесь узняўся, там разлаваўся. Ну, нейкі вот мужчына пабег там казаць, што, ёсць. А пасля там рэфрэн «Жыве Беларусь». Такі, а ну добра, хай «Жыве Беларусь». Ага. Ну што, паспрабуем яе выканаць? Няма Беларусі, ёсць толькі людзі, чырвоныя ўзоры, крыжы з ручнікамі, мястэчкі ды вёскі, няма Беларусі. Няма Беларусі, святы і нягоднік вячэраюць поруч у скверах і парках, на п'едэсталах, зялёныя танкі чакаюць загаду, няма Беларусі. Плача дзіцё, яго суцяшаюць бацька ды маці, ай люлі-люлі, плача дзіцё, няма Беларусі. Няма Беларусі, няма Беларусі, няма Беларусі, няма Беларусі, няма Беларусі, няма Беларусі, жыве Беларусь, упартая моладзь гукае вясну. Няма Беларусі, жыве Беларусь. Ты сам выбіраеш уласны маршрут. Няма Беларусі, жыве Беларусь. Смяецца і плача знявераны люд. Няма Беларусі, жыве Беларусь. Няма Беларусі, жыве Беларусь.
Цвыркун так тужліва ў сэрцы іграе, парады ды маршы на радыёхвалях. Даруеш, прабачыш, аж вораг заплача, і станеце вы на тым краі сябрамі. Язык валасаты ад лаянкі бруднай зацюкаў сябе мацюкамі нябога. Люд угаротны святкуе і плача, жабрак вымагае не хлеба, а грошаў. Пугай цябе паганяе улада, затое на працы саляру зліваеш. Па полі самотнай цягнецца трактар, жонка аднойчы пакажа характар. Святы і нягоднік вячэраюць поруч, у хаце пакрытай шэрай страхою. Паўстане да сну беларускі народзе, галосіць паэт, ды ўсё бессэнсоўна. Няма Беларусі, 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 няма Беларусі. Няма Беларусі, жыве Беларусь, упартая моладзь гукае вясну. Няма Беларусі, жыве Беларусь. Смяецца і плача знявяраны люд. Няма Беларусі, жыве Беларусь. Ты сам абіраеш уласны маршрут. Няма Беларусі, жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Упартая моладзь гукае вясну. Няма Беларусі, жыве Беларусь, смяецца і плача знявяраны люд. Няма Беларусі, жыве Беларусь, упартая моладзь гукае вясну. Няма Беларусі, жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Беларусь. Быў перыяд, такі час, калі былі прэтэнзіі да гэтай песні, ну нават хіба што з боку беларускай улады, не таму, што там была рэпліка «Жыве Беларусь», а таму, што там гучала фраза «Няма Беларусі». Мы запісалі гэтую песню, можа быць, гэта год быў, не ведаю, 15-й, які 14-й, нешта такое, можа 13-й. І мы зрабілі такое відэо, нарэзка з нашых канцэртаў, вось там па паўночным захадзе Беларусі, нейкія фэсты вясковыя, местачковыя, ну і проста гучыць песні, там краявіды, нашы канцэрты, нейкія вёскі, мястэчкі. І пасля там мясцовыя гарвыканкамы такія, як няма Беларусі, і выклікалі людзей на размову. Што вы рабілі ў гэтым кліпе? Да ім проста там я ішоў, там на канцэрце быў, выпадкова патрапіў у кадр. Ну, і то бок, гэта так, ну, то бок улады хвалявалася, што вось быццам бы там нейкае непрыгожае мястэчка мы паказалі, ці там плот пахілы. На самой справе мы гэта з такой любоўю паказвалі, але вось, ну, гарвыканкам, ён як добры такі гаспадар, кажа, у мне, напэўна, плот там недагледжаны, альбо там помнік недафарбаваны, а там яшчэ гучыць «Няма Беларусі». І вось так яны да сэрца гэта успрынялі, што хваляваліся і выклікалі людзей, якія выпадкова патрапілі на відэа гэтай песні. Ну, тады ж, ведаеце, быў такі час, што, ну, патрапіў на відэа, нічого страшнага, там, ніхто пра гэта не думаў, і ніхто не закідаў тое, што ж жыве Беларусь. Жыве Беларусь, гэта было натуральна, але вось ім было тое, што няма Беларусі. Не там акцэнты расстаўлялі тады, ведаеш? Не, ну, проста гэта для мяне такая мілая, траваядная гісторыя, калі вось былі такія рэчы, што, ну, то бок, не было праблемаў з гэтай песняй, але гарвыканкам ён хваляваўся, але мы да нас гэта ніяк не даходзіла, толькі вось тыя людзі, которых там выклікалі туды на размовы, яны пасля неяк там перадавалі, што вось мяне выклікалі, там, ну, мне цікавіліся, чаму, вот як што. Ну, і гэта, ну, не было ніякіх там наступстваў ні ў кога, але вось былі такія часы.
Камент ёсць ад Уршулі. Андрусь, а мой сябар Янка, які зараз вучыцца ў Ахрэмчыка і распавядаў мне, што яго настаўніца па фізіцы казала, што вы ёй дапамаглі некалі вучыць беларускую мову, а цяпер ён робіць гэта. Ну, вялікае прывітанне Уршулі мы перадаем. Гэта дзяўчына, музыкантка, вось, яна грае на укулеле, спявае, прадумляе песні, і зычым, Уршуля, табе творчых поспехаў. Вось. Ну што? Быў яшчэ камент наконт песні «Вочы». Гэтым разам, я думаю, што я наўрад ці я сыграю, бо не ўзгадаю. Там складаныя акорды. У нас тут запісаныя акорды, і то мы не ўзгадваем іх. І наконт аўтарскага права яшчэ трэба ўдакладніць, таму гэта зараз не было б актуальна, напэўна. Гэта песня, я выконваў яе, але ў дадзены момант... Гэта з якога рэпертуару? З гурта «Знак слова»? З «Ляўданс». Гэта Алёна пісала. Мы зараз не іграем, то выпадала бы ўдакладніць. Я думаю, што зараз мы вернемся да нашай цудоўнай размовы пра... Пладова-ягаднай? Так, пра гісторыю алкаголю ў Вялікім княстве літоўскім, пра традыцыю і пра сучаснасць. Ну што, на развітанне можа быць рапс? Ці давай Жанну Дарк сыграем. Яшчэ адна са старых песняў гурта «Рэха». Мы на яе здымалі кліп нават. Адзін з нашых першых кліпаў. Вось. Гэта хіба што было натхнёнае вось нейкімі брутальнымі падзеямі, можа быць, 2006 году, калі там былі плошчы, і хацелася сапраўды захінуць, зберагчы, вось, таму што, ну, то бок, адна са салістак гурта «Рэха», яна ўвесь час, я кажу, трэба рабіць рэпетыцыі, нам трэба ісці там песні прыдумляць, вось, даваць на рэпетыцыю, а спявачка кажа, што не, ніякай рэпетыцыі, пайду на плошчу дзежурыць, вось. Ну і такі у нас былі такія размовы, я кажу, ну, вось мы там пабылі троху на плошчы, але таму што там дзежурыць, хай там дзежурыць тыя, хто мае мускулы. А наша справа музыкантаў, там грае песня Че Гевара, там наша справа прыдумляць і натхняць. Але вось, ну, і вось з гэтых размоваў у тым ліку і нарадзілася песня «Жанна Дарк». Жанна Дарк, ты моя дорогая, переживаю, и употай долгие косы твои вспоминаю. Пробач, коли ласка, тіня тесно грудям у латах, тіня мулка клубом и стёгнам, тіня хочется просто босой тебе целоваться у росах. Жанна Дарк, ты моя дорогая, переживаю, и употай долгие косы твои вспоминаю. Пробач, коли ласка, тіня тесно грудям у латах, тіня мулка клубом и стёгнам, тіня хочется просто босой тебе целоваться у росах.
Сябры, на гэтай лірычнай ноце я запрашаю на гэтае утульнае крэсла. Бачыце, мне адныя параўнанні і эпітэты спадара нашага шаноўнага прафесара Ягора. Ягор, калі ласка, долучайся до нас. Ну так, шмат такіх адразу асацыяцый з віном пладовым. І кожная тэма, любая такая, яна адгукаецца ў назвах. Вось вы казалі пра еўрабачанне. Я прыгадаў, што віно пладовае еўрапейскае ёсць у мяне ў калекцыі. І такога шмат ад штодзённасці беларускай, што это такі жывы фальклор, і гэта, ну, варта гэтым прынамсі цікавіцца, калекцыянаваць ці не калекцыянаваць, гэта іншае пытанне. Ну, але вось я лічу, што калекцыя з часам яна будзе мець нейкую такую вартасць, паколькі яно не захоўваецца. Мне цікава, скажы, вось гэта віно, яно з цягам часу яно ператвараецца ў воцат, ці яно наадварот набывае вэксалцыйны смак? Но як захоўваецца з аднаго боку, але у гэтым і сама інтрыга, што калі яго як знаходзяць на патанулых караблях нейкае віно, вось яго адкаркоўваюць, праводзяць спачатку аналіз хімічны, што з ім стала, яно, ну, несумненна уяўляе калекцыйную каштоўнасць, калі не адкаркаванае. Тое ж самае можа і быць з пладовым віном. Хто яго захоўвае, дзе яно як бы будзе у наяўнасці. Самая старая бутэлька, вось, неадкаркаваная, 1967 года. У твоёй калекцыі? Так. 67-го года. Так. А як яна называецца? Мінская янтарная. Мінская янтарная. Скажы, калі ласка, якім чынам прыдумляюцца гэтыя назвы? Гэта нешта, яны здаюць запыт у, не ведаю, саюз пісьменнікаў, ці там самыя гэта ўсё прыдумляюць? Гэта такая, як бы, адвольная такая, ну, як бы сфера, якая наўрад ці кантралюецца, але там іншая праблема, што вялікая разнастайнасць назваў, яна вось прадыктавана тым, ну, я чуў такую версію, што гэта калі асартымент разнастаіць, то тады новы прадукт, калі яго ўводзяць на рынок, попыт павялічваецца. Попыт, і на новы прадукт не існуе пэўных такіх падаткаў першы час. І таму варта, скажам, штосьці дадаць да асартыменту, гэта там, умоўна кажучы, з адной той жа бочкі можа быць, але новая назва, нейкі новы іншы складнік, і тады гэта такім чынам тлумачыцца. Таму што там сапраўды вельмі вузкія нейкія веды адлюстраваныя, там, скажам, фларыяль гэта. Вось сам я даведаўся, дзякуючы калекцыянаванню, што это там нейкі па ліку месяц французскага рэвалюцыйнага календара, які там усяго 12... Фларыяль, так, 12 год існаваў. Ці таксама міфалогія ад старажытна-індускай да рымскай, гречаскай, што гэта сапраўды такія спецыяльныя веды. Калі проста пачытаць этыкетку, і хаця вось сталыя спажыўцы, яны не называюць гэта як бы так. Бывае, усплывае ўсё ж такі некаторыя назвы, яны такія культавыя, як крыжачок, напрыклад. Танец смерці адразу. Так, апеты таксама вось у лірычных творах, так, і музычныя творы прысвячаліся. Вось. Таму гэта такая, ну, тэма беларуская вельмі, і, ну, знаходзячыся тут, няма такой магчымасці калекцыянаваць, але тое-сёе мне таксама прывозяць. Вось, і апошнім часам нават з'яўляецца бутэлькі з QR-кодам, IT-дзяржава, як не круці, вось. Я, дарэчы, ну, пачынаў казаць, што я распавяду пра гастролі адныя. Вось я збіраўся на гастролі ў Сібір да беларусаў. Ну, то бок, у Сібіры яшчэ з царскіх часоў там туды пераязджалі беларусы, і там утварылася беларуская дыяспара. Вось. І я сабе вырашыў, ну, взяць з сабой, я ляцеў самалётам, это Белавія, і набыць там duty-free беларускі алкаголь.
І я, ну, не чарніла набываў, нейкі такі бальзам, ці то, ну, нашы эти, ці чорны рыцар, нешта такое вось, ну, беларускае там, ці белавежскі бальзам, не памятаю. Вось, і я з гэтым вот бальзам акурат тут і Сібір паляцеў. І цікава, што там сапраўды ёсць жывуць беларусы. Хто з вас бываў у Сібіры? Не бываў. О, сядайце на калені, я вам распавяду. Самы ўсходні горад гэта, чакай, Гомель, напэўна, з маіх наведаных. Бо ён усходні, чым Магілёў, так? Хоцемск, самы ўсходні. Не, але калі раён вось так Беларусі. Гомель і Магілёў, то Гомель больш на ўсходзе, так? Гомель, Магілёў, это не той, не адзін горад? Не, я думаю... Не, гэта розныя, два розныя. Я думаю, што вось, ведаш, Менск, Мінск, Гомель, Яны Магілёў. падобныя, толькі, ну, там пачынаецца адзін на М, другі на... Прабачце, шановныя жыхары Гомеля і Магілёва. Я ведаю, што Гомель і Магілёў — гэта розныя гарады, як і Бабруйск з Барысавым таксама розныя Сёння гарады. даведаўся. Хоцемск самы ўсходні раён. І там таксама вось я аднойчы быў у Хоцемску і прыдбаў калекцыю вось мясцовае такое віно, любительскае яно называлася. І яно таксама ў такой нестандартнай тары было, вылучалася. В сэнсе пластыкавай? Не, не пластикавая, шкляная бутэлька, але такая, як старая піўная. Яна таксама адметная, вось, нечакана было. Я вось паляцеў вось у гэту Расію да беларусаў з этой пляшачкай. Ну, мы там гралі нейкія канцэрты, вось, пасля паехалі яшчэ далей, там нейкія стэпы, там Байкал, возера. І мы заўважылі, што там, дзе вось старадаўнія беларускія вёскі, такія дагледжаныя больш. Вось, пасля там звычайныя мясцовыя, пасля зноў такія дагледжаныя, это беларускія. І паміж нейкімі там вёскамі, там вялікія адлегласці, я вось з гэтай сваёй адыгралі канцэрт, і я з гэтай сваёй пляшачкай бальзаму, ну, там вырашыў з кім-нибудь выпіць, тут да мяне прыходзяць нейкія мясцовыя мужыкі рускія, і кажуць, ну, давай твой бальзам, і мы п'ем гэты бальзам, і тут нейкі такі вот стэп, і такая трохі такая галеча, трошачкі такая, ну, вот такая, ну, всё прыгожа вельмі там, але такая трохі дзікая, вось, і заходзіць размова, кажу, ну, вот беларускі бальзам, я з Беларусі прывезшы, і я вось сказаў, што, ну, Беларусь, это вось з-за мяжы, і там нешта у мужчынкі, вот мы пілі, яго так нешта пераклінівала, пераключаецца, ну, я кажу, што вот з-за мяжы, і ён такі, на нас Наполеон нападал, Гитлер нападал, мы никому не дались. Я думаю, что зараз вот падчас нашага распіцця мяне там у рабрыну нейкім ножом кухонным тыркнець, вось, ну, то бок, все было звычайна, мы размаўлялі То бок ты маеш на увазе, што яны не зразумелі, што гэта ты з-за мяжы прыехаў, што гэта ўсё вялікая Русь? Я нават не ведаю, вось, што было трыгерам, просто я сказаў, што, ну, асобная дзяржава, замежны, вось, як беларускі бальзам. Поўны момант, як ты сказаў, што з-за мяжы, то гэта вось і пачалося. Так, што Беларусь — гэта замежжа, я не ведаю, нешта у яго там далей у галаве спрацавала, вось, і я думаю, што зараз там будзе такая, ведаеш, класічная п'яная панажоўшчына, там з нейкім нябожчыкам, як заўсёды. А яшчэ мы там у Іркуцку, нас павялі у музей, і я, ну, і нас гід там здымае, вось, гастралёры прыехалі з іншай краіны, і я здымаю все на фотоапарат, і ў нейкі момант гід спыняе экскурсію, кажа, ну, вот вы снимаете, у нас тут есть и режимный объект, а мы у музея находимся. Вы знаете, вот про ФСБ, что как бы оно вот отслеживает, и я бачу страх у гэтага человека. То бок, это еще было, ну, это может быть год, які 19-18, то бок, цяпер-то з 20-го года я разумею, что может быть страх у человека, вось, калі ў музеі он праводзіць экскурсію, я здымаю эту экскурсію, ну, приехал турист, здымае на камеру. Там не было забароны знаку, што нельга фатаграфаваць. Але вось ён спалохаўся, што замежны турыст здымае яго на экскурсію. Ён там пра гісторыю гораду распавядаў, і ён перасцярог сябе, мяне, што перад ФСБ, што вось будь, ну, там, просто выказаў свой страх. Перад ФСБ все равны. Ну, я не ведаю. Ну, карацей, вось это такія мае... Просто я вырашыў расказаць гісторыю з гастроляў, і вось гэта такія мае, ну... Мы пачалі з таго, што Вольскі мусіў граць канцэрт з добрымі рускімі музыкамі, з Макаревічам, з Барысам Гребеншчыковым, которые, ну, з МС, Манетачка, усе яны выказаліся супраць там гвалту, у іх там акрэсленая пазіцыя такая, вось. Але Вольскі адмовіўся ў нейкі момант, таму што ён сказаў, што гэта супадае з днём Расіі, каб вось не было двухсэнсоўнасцяў нейкіх. Друзі, ну давай так, а ты бы адмовіўся? Так мяне ж не запрашалі. Але калі б? Дакладна вось было
Доўгая паўза, так? Дакладна чарніла адрознівае вось нас ад Расіі. Гэта беларуская такая ідэнтыфікатар беларускі. І таксама такая гісторыя прыгадалася, калі на нейкіх будоўлях былі у Расіі і запыталі ў кагосьці, дзе тут можна купіць чарніла. Ну і як бы іх кудысьці скіравалі. Так, і яны прыйшлі ў канцтавары, таму што там такога як бы панятку няма. Ну а сама назва, яна таксама адкуль узялася розныя версіі, розныя тэорыі. Адна такая, што нібы існавала чарніла, якое называлася чары Ніла. Ну, як бы свяшчэнная там рака ў старажытным Егіпце і гэтак далей. Ну, насамрэч, не было з такой назвай, але я, ну, так шукаў, ну, нібы, можа, там, падобна на атрамент, калі оно такое было густой і гэтак далей. Але пазней такія этыкеткі трапляліся, і там сапраўды там чараўніца, і нібы чытаеш чары Ніла, так? Вось. І гэта такая вось... Можа, не такі гурт чараўніцы. Ну, так, ёсць жа... Акуратна былі песняры, і паралельна былі чараўніцы. Можа быць, гэта нешта таксама? На кожную падзею, на кожны дзень знойдзецца нейкае пладовае віно з адметнай нейкай назвай. І тым больш, што там немало і беларускіх назваў. Там і пагоня на этыкетках у свой час была. Так што гэта сапраўды такі пазнавальны. Чарнілы, яны вельмі так адгукаюцца на падзеі сучаснасці, так? То бок, там, калі вось незалежнасць, значит, пагоня, яны такі хутка рэагуюць, хіба што, не? Ну так, на тренды. Вось адносна забаронаў, незабаронаў, дэмаршу, там, удзелу, не удзелу, вось дзякуючы такой тэме мне таксама удалося раз так сысці ад такой сітуацыі, якая мне ну падавалася не вельмі такой прыемнай. Гэта было 1 красавіка і было адкрыццё выставы «Лятучая, гаручая, празрыстая». Гэта першая такая выстава, прысвечаная самагонаварэнню. А дзе яна была? Яна была ў музеі, у гістарычным музеі, у філіяле гістарычнага музея, у музеі кіно, насупраць чырвонага касцёла. І была такая сітуацыя, што паколькі это дзяржаўная установа, і 2 красавіка павінны былі вывесіць дзень народаў Расіі. Ну і мне неяк было так не вельмі, і там штосьці гэта прыпадала на выходны дзень, і літаральна ўжо ці не 1 красавіка павінны былі быць гэтыя сцягі. Ну і я так кажу, што слухайце, я так гэта, ну, абыграў, выкруціўся, што, ну, такая тэма там на плакаце п'янтос такі, вось, ну і... Это будет дискредитировать. Так, і тут дзяржаўныя сцягі весь, ну, паслухайце, тут адразу такія канатацыі там могуць з'явіцца не вельмі зручны. Маеце рацыю, не будзем вывешваць. Ну і не вывешвалі. То бок ты адмяніў трыкалоры? Ну, трыкалор, так. То бок чарніла было супраць трыкалоры і перамагло чарніла? Увогуле не вывешвалі і не вывешвалі дзяржаўна. Вляш, па ўсім горадзе не вывешвалі, таму што... Ну, так вось, таму што ўсё ж такі на адкрыццё выставы прыйшлі сябры мае, ну і мне, ну, як бы, было б сорамна пад такімі сцягамі. Ну і вось дзякуючы гэтай тэме такой можна знаходзіць нейкія такія, ну, кампрамісы, не кампрамісы, але яна ў гэтым сэнсе добра выйграе. То бок мы разумеем, што злоўжыванне алкаголем гэта шкодна, але алкаголь можа быць і таксама і, ну, адметнасцю нацыянальнай, не? Вось менавіта прыярытэты пітныя там. Абавязкова трэба сказаць, што злоўжыванне гэта шкодна, паколькі любы такі сюжэт могуць расцаніць як рэкламу. Так. І калі рабілі анонс выставы той жа, 1 красавіка яна адчынялася, прысвечанай самагону варэння, там таксама гэта гучала. Прычым гэта былі сюжэты, навіны. Там так і гучала, што там даследчыкі з інстытута гісторыі будуць дзеліцца
падчас выставы будуць праводзіцца дэгустацыі, але гэта не павінна нагадваць распіццё спіртных напояў у працоўны час. Ну вось яны нейкую такую фармулёўку павінны былі туды ўключыць у тэкст, каб гэта не падалося. Бачна, што мы добрую рэкламу робім, бо камент ёсць ажно і мне выпіць захацелася. Сябры, выпейце вады, выпейце вады. Што там пішуць? Алкаголь можна калекцыянаваць. Вялікая. Гэта я чытаў уже. Ага, дзякуй. Андрей, у тебе была гастрольная гісторыя, не? Так. Ты казаў, дзяцей нараджаць, нешта такое памятаеш. Было, ты пачынаў? Гэта гастрольная гісторыя? Так, не, але яна не звязаная з алкаголем. Чекай, гастрольная гісторыя не звязана з алкаголем? Ну... Что это, значит, это не гастрольная гісторыя? Слухай, твае гастрольныя гісторыі і мае, яны, не абавязкова, што павінны быць аднолькавыя. Я думаю, што ўсе яны больш-менш робяцца па шаблону. У мяне была гастрольная гісторыя, калісьці я быў такі вельмі, можна сказаць, драйвовы. Мне не хацелася не прапусціць ні аднаго нейкага выезда, канцэрта. Бываюць форс-мажорныя ўмовы, калі можна штосьці адмяніць. Я гэта на сённяшні дзень бачу як натуральную такую з'яву. Вось. Але... Што за гісторыя, раскажы. Гэта ж гісторыя. І мы ехалі у Польшчу на канцэрт, і пад'ехаўшы ўжо на мяжу, мы зразумелі, што мы забыліся пашпарты. Вось. Ну, гэта быў вечар сённяшняга дня, і заўтра трэба было іграць. Ну, карацей, нам далёкая дарога была. А вы ехалі з якога гораду? Мы ігралі ў Лідзе, а потым мы ехалі... Бо гэта, не так далёка ад межы. А пашпарты былі ў Лідзе? У Менску былі. Пашпарты не. Мы былі выехаўшы, гэта было некалькі канцэртаў падрад, можа, 3, допустим, ці 2. Не, вот Ліда, помню, была, і штосьці наступны дзень у нядзелю было. Гэта было вось якраз у Польшчы. Ну, і нармальна ўсё там паспявалася, ўсё окей, мы прыязджаем на мяжу, бачым, пашпартоў няма. Ну, моя напарніца Алёна, я бачу, што яна, не зусім падзяляе маю ідэю як адэкватную. Без пашпарта праехаць? Не, пераскочыць. Праз падкоп. Не, мы вярнуліся ў Менск. Забралі пашпарты. Можа, у кагосьці аднаго не было пашпарту? У нас, каб дваіх так сапала, то наўрад ці. Не памятаю, у каго нават. Значит, себе не было пашпарту. Я прапанаваў выйсці ў такой сітуацыі, так я мог бы паспрачацца і даказаць, што можна ў Літву без пашпарту паехаць і без візы нават, калі з пашпартам. Гэта пасля 20-го года? Ёсць вёска Літва ў Младзечынскім раёне. Ёсць яшчэ бар Рым. Можна было ў Парыж таксама з'езджаць. І па трасе можна было з кімсьці можна было са знаёмым паспрачацца, вось скажам. Дакажу, што без пашпарту можна. На жаль, сядаеш у Менск, едзеш у Літву, але не ў тую Літву. Ну так, это фактычна напрамак. На жаль, пагранічнікам гэта немагчыма было даказаць і пажартаваць тым больш. Я памятаю, мы ўжо раніцай з запалкамі ў вачах. А ты быў за стырном, так? Так. Ну, і гэта была, трохі дурная ідэя моя. Я зараз разумею, я бы так не зрабіў зараз. Просто па тэлю дамовіўся, перанеслі бы, і ўсё было бы окей. Ну, гэта ж жыццёвая сітуацыя. Раней быў такі наіўны, малады, романтык. Вось, паеду, не буду спаць. Я бы сказаў так. Але, было і было. Я рады, што такі досвед таксама быў, але гэта, мусіць, 1000 кіламетраў ад вечара мінулага да... Прычым, што вы ехалі з Ліды ў Літву, там вам фактычна было... Не ў Літву, мы ехалі ў Польшчу. Ну, таксама, ўсё адно это побач. Ну, неважна, гэта было нармальна, калі бы мы проста прыехалі з Ліды ў Польшчу, вось, без гэтага вяртання. Ну, гэта дадатковыя колькі ад Берася да Менску, то 700 кіламетраў дзесьці туды-назад. Ну, 350 плюс 350. Вось. Ну, але, Андрей, ведаеш што, гэта выклікае павагу, што у цябе быў такі азарт, што ты вырашыў паехаць. Ну, а як канцэрт прайшоў, дарэчы? Ці ты, казаць, заснуў, проста прыехаў і заснуў? Не, нармальна, ўсё прайшло пазітыўна, я бы сказаў. Я вось камунікацый нейкіх не памятаю, але не памятаю таксама, каб быў нейкі праблемна нешта ігралася.
Былі іншыя канцэрты. Мне аднойчы быў канцэрт таксама пасля дарогі, калі я засыпаў прама на канцэрце, спяваючы. Не то чтобы засыпаў, я разумею, што я зараз магу паваліцца. Але да, гэта быў іншы канцэрт. А тут прайшло больш-менш нармальна. Чамусьці. Я памятаю, мы юнымі музыкамі паехалі на басовішча. Гэта фестываль такі рок-музыкі. Гэта, напэўна, На бас-гітарах іграюць толькі? Ну, можа быць, я не ведаю. Тады там, не ведаю, там все валяліся проста п'яныя, ніхто ні на чым не граў. І вось у гэтым аўтобусе там быў цэлы аўтобус такіх дасведчаных рокераў, там гурт «Партизон», там, ну, такія, для нас такі былі дзядзькі дарослыя, суперрокеры, і яны там пілі піва і праз кожныя 100 метраў казалі «Спыніцеся!» і бегалі сікаць. Пасля там нехта згубіў пашпарт, і пашпарт усе шукалі. А мы на гэты фестываль ехалі пасля іншага фестывалю, такога «Бардаўская восень». Ён такі вельмі прыемны, такі сямейны, там добрая ежа, там добрыя нумары ў гатэлі. А вось на басовішча ты ў гэтым аўтобусе, там эти пляшкі катаюцца з-пад піва, эти музыканты няголеныя крычаць «Спыніцеся!», нехта губляе пашпарт, і мы такія юныя, просто думаем, куды мы трапілі, не хочам гэты рок іграць. І вось, ну, такія успаміны аж дагэтуль, для мяне басовішча гэта значыць ай-яй не хачу, то бок гэта нейкія неадэкватныя п'яныя дзядзькі. Хаця ты ўжо сам п'яны дзядзька. Але вось успаміны такія засталіся. Дыхні, Андрусь. Ну што, музыка? Давай, сыграем. Музыка, а пасля яшчэ размова. Егор, як у цябе ёсць яшчэ сілы на працяг гутаркі? Ну, чаму бы не? Мы ж размаўляем. Ну, цудоўна. Просто не хачу цябе задужа прыгнятаць, але я б з задавальненнем яшчэ просто працягнуў бы гэту тэму. І, можа быць, у часы ВКЛ бы нават... Ну, з прыемнасцю я распавяду. Добра, тады мы паспяваем пару песняў і тады яшчэ пагутарым. Ёсць песня «У масть», так бы мовіць, якая адпавядае нашым размовам, такім, которые каля чарнільным. Песня «Спінжак». Занядужыў дужа дружа, я наведаць яго мушу, тоніць ёну горкім моры, ды не ведае патолі, ні патолі, ні ратунку, ні спагады, ні шацунку, тоніць ёну горкім моры. Сам сабе марнуе долю, дзе ўзяў пінжак такі ты, вышываны тонкай ніткай, там карункі аксаміты, дзе ўзяў пінжак такі ты, дзе ўзяў пінжак такі ты, вышываны тонкай ніткай, там карункі аксаміты, дзе ўзяў пінжак такі ты, дзе ўзяў пінжак такі ты, вышываны тонкай ніткай, там карункі аксаміты, дзе ўзяў пінжак такі ты. І песня «Русаліца». Так?
Мільганула і на глибіню зникла і няма яе імя. Не зловіў рукой яе руку, марна ты шукаў яе штодня. Мільганула і на глибіню па вадзе ударыла хвастом, наўздагону чорную ваду. Ты за ёй спускайся ў сон. Русаліца, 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 русаліца. Толькі не сустрэцца вам і ў сне, уначы гусцее цішыня. Адпусці, няхай сабе плыве маладосць, русаліца твая. Толькі не сустрэцца вам і ў сне, уначы гусцее цішыня. Адпусці, няхай сабе плыве маладосць, русаліца твая. Русаліца, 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 русаліца. Егор, запрашаем цябе зноў да нас. Ну, вось русаліца добрая назва для пладовага віна. Калі тэхнолагі нас Шановныя маркетолагі, слухаюць, глядзяць, бярыце так. сабе. Трэба браць на ўзбраенне. І цікава, што вось настолькі нечаканыя назвы бывае усплываюць, што вось ты калі калекцыянуеш, бачыш і не верыш. Няўжо віно з такой назвай магло з'явіцца раптам. І вось таму такія гісторыі. Ну, я веду, што чудесны вечар, там загавар монаха, ну, Ну, такія больш романтычныя. Ну, вельмі шмат. У тым ліку і творы, калі назвы музычных твораў будуць. Рапсодыя, восеньская элегія. Так, ну вось родны кут дакладна гэтую назву я прыгадаю. Але шмат назваў і літаратурных твораў. І сапраўды гэта такая тэма, яна такая багатая, разнастайная. Хачу запытацца, Андрэй, у цябе, Егор, у цябе, скажыце, сябры, вы самагонку гналі, не?
Я Не. асабіста не меў такога досведу. Я зрабіў выставу калі і у мяне я выкарыстоўваў самагонны апарат на выставе. Мгм. Там былі розныя самагонныя апараты, але адзін самагонны апарат ад дзядулі мне дастаўся. І ўжо прайшло колькі год пасля гэтай выставы. Я падумаў, у мяне ёсць Так. самагонны апарат. Ён прастойвае. Так, У трэба халастую трэба працуе. гнаць. Я сапраўды яго выкарыстоўваў. Скажам, такое распаўсюджанае, што можна набыць самагонны апарат для дыстыляцыі вады. Ён так і называецца дыстылятарны апарат. Вось у нас, дарэчы, у школе у кабінеце хіміі быў апарат для дыстыляцыі вады. Ну. І таксама я ведаў тады, што ім можна І гнаць. хто ведае, на канікулах, напрыклад. Правда, Так, калі школа не працуе. Так, але так, на ім я не меў вопытаў А такіх. ці былі вось, ну не ведаю, у нашай старадаўняй гісторыі нейкія штрафы за тое, што вось ты гнаў самагон? Былі, Не ў сучаснай, таму што ў сучаснай ёсць штрафы, а былі, але, скажам, все роўна гналі, што гэтыя штрафы, яны, ясна, яны не заахвочвалі, яны абмяжоўвалі, яны кантралявалі, але былі нейкія такія умовы, калі можна было гнаць без дазволу. то бок не На для продажу, а для... халтуры, на хрэсьбіны, на веселье. Гэта дазвалялася на асноўныя рэлігійныя святы. Чакай, вось гэта, ты кажаш зараз пра гісторыю Вялікага княства Літоўска? Так. Які стагоддзі? 17 стагоддзе былі штрафы за несанкцыянаваныя... На продаж нельга было, а вось сабе на свае якісь мэты? Так, можна было. Гэта прапісвалася, што такой манаполіі не было. Што гэта вось. А то бок, як ты можаш давесці скажаш, што гэта на нейкае свята? Ты можаш гнаць сказаць, гэта я рыхтую да нейкага там свята? Ці там яны былі нейкія перыяды у календарныя, там, дзе вось... Ну, так хрэсьбіны, напрыклад, ці веселье, тут ужо не падманеш. Это сапраўды афіцыйна дазвалялася, і так у дакументах гэта гучала, што так, за несанкцыянаваны выраб і продаж штраф, але акрамя можна было на уласную патрэбу. Вось, як это гучала. А былі... Як вот штраф, ён быў вялікім, як яго можна памерыць? Вось колькі гэта было, і як это можна... Ну, таксама з канфіскацыяй, вось, розныя былі, залежала ад мясцовасці. Дзесьці гэтыя штрафы былі меншыя, дзесьці большыя. Ну, прыкладна, вось, каб колькі базавых вось на наш час, это умоўна, вось, сярэдні нейкі штраф. Я памятаю, у Бабруйску быў такі надзвычай высокі, вось ён самы высокі, напрыклад, там у Слуцку ў 2 разы ніжэйшы быў, а у Бабруйску быў, ну, гэта параўнальна гадавой арэндзе карчмы. Калі б хтосьці арендаваў карчму... Ну, гэта вельмі высокі штраф. Высокі, так, высокі на тыя часы. Надзвычай. Але дзе-нідзе, наадварот, заахвочвалі... Всё ж такі гэта тэхналогія такой вытворчасці саматужнай, і не было, напрыклад, у Расіі. Яна не была настолькі... У Расіі было забаронена зусім? Яна не было тэхналогіі гэтай. Яе не ведалі. Сакрэтная тэхналогія? Ну, скажам, дыстыляцыя — гэта такі складаны тэхналагічны працэс, асабліва на тыя часы. Мне трэба зарадзіць абсталяванне, каб чат чытаць зараз. Сябры, я з вамі. Зараз, хвіліначку. Усім прывітанне. Я просто мушу зарадзіць свой телефон. Так, прошу прабачыць. Ёсць? Type-C? Оп, сябры, у нас тэхнічныя паўзы, пакуль не адрубіўся чат. Так? Так. Я прашу прабачэння. Ажно мне самому стало троху лягчэй. Наркоманы без этой зарадкі не могуць і кроку ступіць. І дыстыляцыя сама па сабе, яна само слово алкаголь арабскага паходжання. А у нас, як казалі, трунак, алкаголь, якое было слово больш? У залежнасці ад напою. Ну, трункі, так, ужывалася. Таму што труна, так? Ну, гэта хутчэй ад нямецкага слова «тринкен», так, прыйшло.
Вось, але шмат такіх назваў у залежнасці ад напоя. Гарэлка, гарэліца, хлебнае віно, вось яно так, калі ішло на экспарт, то яно ў Расію тое ж так і называлі хлебнае віно доўгі час. Так это нават і цяпер ёсць такая назва, я бачу. Была гарэлка з такой хлебнае віно, назвай, так. так. Віно гарэлае яшчэ вось так называлі. Вось. Добра. Ігор, калі мы пачыналі гэту перадачу, цябе яшчэ не было, я узгадываў для гледачоў, што ты маеш такі унікальны голас і манеру спеву. Скажы, калі ласка, ты дастаткова ўжо, не ведаю, прасякнуўся нашай нязмушанай атмасферай і, можа, ты можаш што-небудзь выканаць? Можна паспрабаваць, калі такая тэма прыгадалася чары Ніла, вось, а у беларусаў такая рака Нёман. Вось. Так. Ну, па значнасці, па ролі сваёй сувымернай. Яна ж апетая, можна сказаць, у легендарным так, так. Ой, Нёман, и песня, и слава народу моего и земле, махая ворогам честной, не раз твои хвали брей. Рака наша славная Нёман, чистейше жнинских роз, кто марня плетал твой гомон, тебе кто пошаны не нес, кто марня плетал твой гомон, тебе кто пошаны не нес. У нас такое, сабранае застолле, такі без алкаголю. Дзякуй, слухай. А скажи, ты абіраў для сябе такую манеру адмыслова, ты якім чынам прыйшоў, што хочаш спяваць менавіта вось у такой акадэмічнай манеры? Ну, вось як мы пра саматужны алкаголь размаўлялі, вось так, і я самавук. Такім чынам проста сабе, такім паставіў голас, можна сказаць. Але нават я нотнай граматы не ведаю. Вось. А ты проста пачуў вось нейкі акадэмічны спеў і захацеў вось менавіта так, а не... Так. Я, можна сказаць, што я капіраваў і такім чынам прыйшоў, у пэўным сэнсе да сваёй нейкай манеры выканання, да свайго голасу, і мне ретра-рэпертуар таму як бы заўсёды падабаецца, адпавядае, я вельмі люблю. То бок ты сэрцам з гэтым чарнілам у 67-го году, вось табе яно ўсё зразумелае і роднае, так? Напэўна, так. Мой дзядуля любіў песню Нёман, і я вось ад яго таксама эту песню полюбіў. Яна такая культавая, шмат такіх і сучасных інтэрпрэтацый, так. Сапраўды. Андрэй, скажы, як табе песня Нёман? Ты любіш такія песні? Ці ты больш любіш сучасны рок, там, дзе трэба на гітарах іграць джи-джи-джи? Я вельмі люблю класічныя творы, такія ранейшыя. Яны для мяне вельмі меладыйныя, таму дакладна я калі нават і джи-джи штосьці раблю, то... Купіў сабе электрагітар. Раблю электрагітару, прашу заўважыць, пакуль што адна. Але я ўсё роўна бяру меладыйнасць, мелодыю, калі раблю, то я бяру, менавіта з такіх, напэўна, песен больш. Так, гэту песню я ад цябе даведаўся. У сэнсе, я яе ведаў, так чуўшы, але вось з табой у дарогах неяк больш з ёй пазнаёміўся і сам нават спяваў троху. Но сёння для мяне ўжо не было новай. Вось, я нават вам скажу такую тэму, што нядаўна я іграў у Нідерландах у польскай місіі, у касцёле, і, як бы іграў, і пасля канцэрта мы размаўлялі з святаром тым мясцовым,
і ён сказаў, што заўважыў, што наша культура вось чым далей на ўсход, да, меў на ўвазе Беларусь, Украіну, тым больш меладыйная, што тут, ну, вось, можа, меў на ўвазе больш касцёльную музыку, што вельмі шмат, як бы, на ягоную думку, негатыўнага ўплыва зрабіў арган, калі ён ставіш гук, і ён не развіваецца, вось гэта дынаміка. Адпаведна, гэта разленьвае, ён, паводле ягонага меркавання, разленьвае слух, можа, разленьвае дынаміку выканання. Ну, і вось ён хваліў нашы тэрыторыі. Іншая справа домра. Ты арган там націснуў, а домра... Дакладна, там арган арганам, але дакладна ён заўважыў, і я цалкам з ім згодзін, што у нас, ну, уплыў нават, можа быць, праваслаўнай царквы на гэта ёсць вялікай ступені, ну, у шырокім значэнні праваслаўнай царквы, можа, не пра сённяшні дзень гаворка, калі спяваюць акапэла, хоры, і вось, ну, гэта развівае меладыйнасць таксама. У нас хоры актуальныя. У Польшчы не часта чую хоры такія чатырохгалосныя. Я ў гэтым, як бы, чалавек неабазнаны. Я люблю старадаўнюю музыку, як эстрадную, старую эстраду 50-х, 60-х гадоў там. Ну, не ведаю, вось, пачынаючы ад Забайды Суніцкага, вось, памятаю, быў такі альбом ягоны «Ластаўкі ў стрэсе». Да, ў стрэсе? У стрэсе? У стрэсе. Ці, можа, былі ў стрэсе. І там было шмат такіх вось песняў, там, дзе ён спяваў акадэмічным голасам. І народных таксама было песняў шмат. Так, сябры, нешта вы не пішаце маркі чарніл. У нас сёння культурная такая публіка, якая хіба што не ўжывае і не злоўжывае. Ну, што ж. Назвы хутчэй, таму што маркі там такая... Ну, правда, там таксама ёсць свая класіфікацыя. Вось там можа быць віно пладовае, мацаванае, моцнае, ардынарнае. Віно пладовае, мацаванае, моцнае, улучшенного качества. Вино плодовое, мацаванное, моцное, специальные технологии и так далее. Там, ну, як бы ёсць свае такія адменнасці. А, дарэчы, ну, зараз гэта дзяржаўная сфера, так? Чарнілы? Ці ёсць прыватная больш? Ну, не, она заўсёды была, скажем, ну, калі была дзяржаўная манаполія на вытворчасць. А раней таксама была, вот, минута, ці там былі прыватныя нейкія? Это, вот, скажем, карчма, і пры ёй бровар нейкі там, ці... Калі казаць пра вытворчасць, шынок, так, шынок, калі мелі свае катлы ў мястэчках, шмат каму дазвалялі. І у такім вось мястэчку... А гэта рабілі там нейкі шляхты мясцовыя, ці габрэі, скажем, не ведаю? Мясцовыя рабілі, але карчмары, тыя, хто гандляваў, гэта, як правіла, былі габрэі. А чаму так склалася? Ну, розныя існуюць версіі. Па-першае, яны былі абмежаваныя ў тым, чым маглі займацца. Ну, а калі яны трымалі карчму, яны вось як арандатары мелі права. Ну, і адна з версій, што яны не выпівалі так шмат, што яны... То бок яны маглі цвяроза займацца гэтым бізнесам? Так, займацца менавіта, каб весці гэтую гаспадарку. Вось, паколькі права прапінацыі належала феадалу. Што такое прапінацыя? Прапінацыя — это права вытворчасці Што такое права прапінацыі? і гандлю. Прапінацыя — гэта гандляваць і вытворчасць, так. Належала землеўласніку. Ну і калі землеўласнік гэта не мог належным чынам арганізаваць, ён у аренду гэтую сферу аддаваў. І арендатар, як правіла, так былі яўрэі. Андрей, калі абіраць канцэрт у бібліятэцы, у выставачнай зале ці ў карчме? Мне трэба выбіраць? Так, табе трэба выбіраць. Не, у карчме, конечно. У карчме? Чым у бібліятэцы нейкай такой культурніцкай прасторы? У бібліятэцы не. Больш усё ж такі карчма, мне цікава. Але ёсць яшчэ цікавейшыя залі за карчму, напэўна. Выбар быў даволі вялікі, калі, скажам, вось у мястэчку у Міры, у Ляхавічах, это тыя звесткі, якія я сустракаў,
сярэдзіна 17 стагоддзя, каля 60 шынкароў. Вось уявіце, на тыя часы... У адным мястэчку? Так, пры тым, колькі што там ну, до жыхароў? 5000 магло быць. На у тыя 5000 часы. 60 Так, шынкароў? менавіта. І у вас быў такі вялікі выбар. Вы маглі пайсці і шынкавалі, як правіла, пітным мёдам, але не паўсюль, это ўжо у некаторых было шынках толькі, збольшага піва і гарэлка. Але там І у можна вас было быў такі- паесці нешта, вось, ежу У нейкую? вас быў такі выбар. Ну, натуральна, яна магла быць, так? Але... А там можна было, там, скажем, пераночыць у гэтым шынку, ці гэта яны ўжо іншыя Гэта паслугі? корчмы, гасцінныя двары для падарожнікаў, так, для тых, хто... Але просто я думаю, значыць, гэта было рэнтабельна, раз була такая колькасць? Ну 60 так, але шынкоў. як бы так не ўласціва ў аптэцы можна было таксама набыць алкаголь. Вось скардзіліся, што у Менску аптэка канец гэта не 18 баярышнік. стагоддзя, яна функцыянуе як карчма. І нават не з-за таго, што там шынкавалі, так, прадавалі алкаголь, а звярнулі ўвагу толькі таму, што там яшчэ і закусвалі. Там быў селядзец. Но это адназначна не аптэка. Тады звярнулі ўвагу, і яны павінны плаціць падатак. Як піцейная установа. Гэта за падатка. Была такая справа. Але бачыш, ну, чалавек мусіць нешта прыдумляць, каб зарабіць, і вось яны там ці то новыя назвы прыдумляюць тых чарнілаў, ці то ў аптэцы прадаюць гарэлку і селядзец. Калі гэта было 60 шынкароў, па-першае, гэта на карысць спажыўца ўсё ж такі. Уявіце, які у вас быў выбар, сапраўды і сыравіны на такую вытворчасць было нешмат. У які стагоддзі гэта 60 шынкароў было? Ну, это 17 стагоддзе. 17 стагоддзі на 5000. Гэта якое мястэчка? Мір. І Ляхавічы. Таксама вось такая... Што фактычна гэтым, ну, мог там займацца хтосьці з мяшчанаў, хто прагнуў, жадаў, але это, ну, непростая была сама па сабе вытворчасць. Сябры, дзве песні, і мне для вас ёсць дзве песні. Пасля я запытаюся, можа быць, Андрэй захоча нешта зайграць, альбо Ягор захоча да вас звярнуцца. Вось. Але я вас зайграю дзве песні, і моя праграма сённяшняя музычная для вас будзе завершаная. Андрей, ты будешь еще играть? Я думаю, что уже пора заканчивать. Мы уже 2 годины стреляем. Танцорку и рапс. Я яшчэ раз хочу просто сказаць, што злоўжываць алкаголем гэта не трэба. Вось, у свеце багата дзівоснага, без стымулятараў, але вось так разважаць, вывучаць гэта цікавая тэма, і мне ж насапраўды захацелася ў нейкую карчму наведаць і зрабіць канцэрт у карчме. Сябры, калі у вас ёсць прапановы адносна канцэртаў, там дуэтам, альбо Андрэй асобна, альбо нас удвух, нейкія запрашэнні, то мы ўжо засумавалі па шчырасці па нейкіх паездках, канцэртах. Апошні раз мы гралі на Вялікдзень для супольнасці грэка-каталікоў. Быў цёплы канцэрт, было вельмі прыязна, мне спадабалася дужа. Дзякую за запрашэнне. І хочу сказаць, што мы адкрытыя на любыя прапановы. Мы дасылаем вам свае прамяні, так, а вы дасылаеце нам прапановы выступаў. Можа быць, давай зайграем танцорку. Тонкие рысы твару, ты танцорка на шары. Зямля под твоими ногами не адчувае
цяжару, ты дориш людям крили, ти дориш людям сльози. Танцорка на шары, люблю тебе моцна, толькі наўрад ці здзейсняцца мары. Да пабачэння, танцорка на шары, я не вясёлы, бо радасці мала. Да пабачэння, моя дорогая. Звонкие бранзолеты, золотые монеты, без меры цыгареты, мозоли и нервы. Ты лічаш раз, два, тры, каб не збіцца з тэмпу, а сэрца, што сабака з ланцугу і рвецца, што раз в твоих вачах загнанасць і адчай. Дарма хавайся за свой бліскучы шар. Ты лічаш раз, два, тры, не чуеш слов маіх. Хацеў дапамагчы, хацеў з табою быць, толькі наўрад ці здзейсняцца мары. Да пабачэння, танцорка на шары, я не вясёлы, бо радасці мала. Да пабачэння, моя дорогая. Толькі наўрад ці здзейсняцца мары. Да пабачэння, танцорка на шары. Дуже старая песня. Вось гурта Рэха. Сёння я прыгадываю старадаўнія песні Рэха, але завершыць я хачу песні, якая не супер старая, ёй з 20-го году, калі падавалася, што люты трэш, але вось можна было глядзець на палі рапсу. Не назаўжды. Тым больш вось зараз рапс квітне, цвіце. Таму я думаю, што будзе да месяца сённяшні вечар музычны завершыць песняй пра тое, што не назаўжды.
цари распачалі нараканняў пералік, ашалелы брыгадзір, чэрці лезуць у эфір, шматгадовы каранцін, а у небе Божы сын. Ехалі адкуль куды, ад бяды ці да бяды, кепска ўсё было нібы, бо добрых не чутно навін. Раз, два, тры, чатыры, пять, нам наракаць і наракаць. Ды анёлы загулі, і прамовіў Божы сын: ці ты бачыла калі рапсу жоўтыя палі? Паглядзі, душа, зірні, гуняныя кураі, злы бяда не навякі, крыўда мае берагі, заквітнелі, зацвілі рапсу жоўтыя палі. Можа быць і сапраўды люты трэш не назаўжды на шалёным віражы. Божа, нам дапамажы. Ці ты бачыла калі рапсу жоўтыя палі, заквітнелі, зацвілі гуняныя кураі, славіда не навякі, крыўда мае берагі, заквітнелі, зацвілі рапсу жоўтыя па. Можа быць і сапраўды люты трэш не назаўжды на шалёным віражы. Божа, нам дапамажы. Ці ты бачыла калі рапсу жоўтыя палі, заквітнелі, зацвілі гуняныя кураі. Сябры, дзякуй за сённяшнюю сустрэчу. Егор, заходь да нас, будзем развітвацца, будзем казаць апошнія прамовы. Я хочу, сябры, хочу падзякаваць за такую магчымасць з вами размаўляць. Дзякуй, што... Так, трэба глянуць часик. Так. Андрей, можаш... Андрей, што ты можаш? Можаш час. Час. І Можаш так. час. Я не ведаю, пра які час гаворка, ці можна ўдакладніць, бо... Што за час? Гэта нешта, нейкая песня? Калі ёсць такая магчымасць, удакладніце для Андрэя, што за песня... Ці што такое час? Ці, можа быць, там не час? Можа быць, там... Час, не, я бачу там... Час? Добра. Дзякуй за канцэрт. Сябры, дзякуй за тое, што вы былі з намі. Вось. Я са свайго боку скажу, што для мяне гэта надзвычай важна мець такія сустрэчы. Мы іх ладзім штомесяц. Будзем даваць анонс наступнай сустрэчы, таму і наступны раз далучайцеся, будзем нейкія цікавосткі для вас музычныя рабіць, нейкія, можа быць, ці то суперновыя песні, ці то суперстарыя. І для мяне гэта вялікая радасць, тое, што мы можам мець стасунак з людзямі з Беларусі, з іншых гарадоў. Таму да сустрэчы, калі не на жывых канцэртах, то хаця б вось на такіх онлайн-выступах. Дзякуй, сябры, што запрасілі, было вельмі прыемна. Ігор, я рады, што ты знайшоў час і змог вось нам зрабіць такую экскурсію ў свет злачных прыгодаў, алкаголю, самагону, але паэтычных назваў. Так. Такая песня была ірландская, і вось у беларускім перакладзе яна так і гучыць. За гэта вып'ем, дружа мой,
Ну і таму ж сапраўды тэма такая, як бы ёй трэба займацца, это фальклорная тэма перадусім, і гэта нематэрыяльная культурная спадчына. Алкаголь, між іншым. Ну, вось так. Андрей, твоё развітальнае, прывітальнае, што ты хацеў бы сказаць сябрам нашым па той бок экрану? Ну, я хотел бы пожадать всем добрага працоўнага тыдня. Вось песня «Гадзіннік». О, яшчэ складаней чым вочы. Да, я буду мець на ўвазе, і да наступнага разу магчыма штосьці зраблю з гэтай песняй. Вось. Маё пажаданне, так, заўтра панядзелак. Вельмі клёва, што мы сустрэліся ў нядзелю і вечарком такім, што вы былі з намі, сябры, гэта крута. Вось. У Беларусі ўжо нават 11, нават пасля 11. Сябры, хутка спаць кладзіце, заўтра працоўны дзень. Не, яны з намі, сябры, вы з намі, гэта вельмі крута, гэта вельмі моцна, супер, што вы ёсць, супер, што мы сёння сустрэліся, і добрага тыдня наступнага. Сябры, да сустрэчы. Все, адключайцеся. Мы зараз будзем пакуль што доўга адключацца, а вы першыя адключайце вашыя камеры. Да пабачэння, да сустрэчы.